Первый информационный представляет. В открытом доступе. У нас нет тайн от своего народа. Я с тобой зову, когда сияет солнце и Беларускія палі і пералескі зусім не падобны на краявіды Узбекістана. Але госці з Ташкента адчувалі сябе ў нас як у родным доме. Смачныя парэчкі. Ну а пра беларускую бульбу нават песні складзены. А сюды, у госці да беларускіх пабрацімаў, прыехалі юныя септэмбрыйцы з балгарскай габраўскай акругі. У лагеры «Алімпія» пад Магілёвам разам яны адпачываюць, святкуюць агульныя святы, разам спяваюць вясёлыя піянерскія песні. С первого дня мы подружились со всеми советскими пионерами. Нам очень нравится пионерскую линейку «Белорусский лес». Мы каждый день собираем земляники, черняки. Мы поем, играем, танцеваем. Първником свиден, първником млад, тръгнал да видиш белия свят. А вот в таких вот прыгожых домах мы жили. Было нас у лагеры вельмі много ребят из 24 краін. Мы там вельмі подружыліся з ребятами. Нездарма эмблема пионерской республики — земный шар з дзяцьмі з усіх кантынентаў. Ребяты вельмі цікавілись аб жыцці ребят у Беларусі. Я ім расказаў аб гэтым і падараваў шэраг фотаздымкаў з відамі Мінску. Земля не спит, и каждый день глядит в глаза своих детей. Нашай дружбе ніколі не згаснуць. Моя радость ты лянок, капелюсенький кушалек. І ў гэтай казачнай краіне пабывалі ўдзельнікі семінара. Тут у піянерскім лагеры адпачываюць дзеці рабочых фабрыкі імя Калініна. «Так добра адпачываць могуць толькі дзеці вашай краіны», — сказаў цейлонец Субас Сінг. Пасля такіх хвалюючых сустрэч Савецкі Саюз стаў блізкім і зразумелым зарубежным сябрам.